календары нядзеля 21 кастрычніка ў эфіры тэлеканала Віцебск выніковая інфармацыйная праграма «7 дзён». На працягу бліжэйшай гадзіны ўзгадваем галоўныя навіны адыходзячага тыдня. Самае важнае і цікавае ў рэпартажах нашых карэспандэнтаў. У студыі Вольга Шмаргун. Вітаю вас. Мемарыяльны комплекс «Адаменская горка» адкрылі ў Лёзні да 75-годдзя вызвалення раёна ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў. Аграгарадок Проземля ў Чашніцкім раёне стаў 118-м у вобласці, куды прыйшоў прыродны газ. Больш за 25 тысяч тонн кукурузнага зерня нарыхтавалі аграрыі вобласці. Такая колькасць рэкордная. Самы небяспечны ў Віцебску пешаходны пераход пад пільным кантролем. Пракуратура запатрабавала ад ДАІ павышанай увагі да канкрэтнага ўчастку дарогі. Лёгкаатлетычная эстафета на прызы гарадской газеты «Віцбічы». На старт выйшлі каля 400 юнакоў і дзяўчат. Прэзідэнт Беларусі на гэтым тыдні зацвердзіў склад рэспубліканскага арганізацыйнага камітэта па святкаванні 75-годдзя вызвалення Беларусі ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў і перамогі савецкага народа ў Вялікай Айчыннай вайне. Юбілейную дату будзем адзначаць у 2019-м, але вызваленне краіны вялося паступова. На Віцебшчыне першым свабоду ад захопнікаў атрымаў Лёзнінскі раён восенню 1943-го. Лёзнінцы адзначылі 75-годдзя вызвалення адкрыццём пасля рэканструкцыі мемарыяльнага комплексу «Адаменская горка», дзе пахаваныя больш за 800 савецкіх воінаў. Пры гэтым значную частку імёнаў устанавілі дзякуючы пошукавай рабоце, а сам мемарыял абнавілі пры фінансавай падтрымцы пляменніцы аднаго з пахаваных тут герояў. Наша здымачная група пабывала на месцы падзей. У Віцебскай вобласці Лёзнінскі раён адкрывае чараду святаў з нагоды 75-годдзя вызвалення ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў. Паступова гэтую дату адзначаць усе раёны і гарады прыдзвіння. Лёзніншчыну адбілі ад ворагаў 10 кастрычніка 1943-го. Апошнімі ў сярэдзіне ліпеня 44-го былі вызвалены Расонскі і Асвейскі, зараз гэта Верхнядзвінскі раён. У ваеннай зале Лёзнінскага музея падзеі кастрычніка 43-го ў выглядзе дыярамы. Баі за вызваленне раёна ішлі 4 дні. Ад пасёлка засталіся адні руіны. Тут полягло безліч савецкіх воинов. Грозно находилась на передовом крае обороны Витебска. Витебск нельзя было сдать врагу. Наши войска вели упорные бои. Город стонал от бомбежки. Танки загорались как свечки. Но небольшой группе танков удалось все-таки пробраться к центру, к зданию церкви, которая единственная сохранилась на всей большой центральной площади. И именно на этом здании Кирилл Канышков водрузил знамя победы. Як сімвал той далёкай і нялёгкай перамогі сёння, ветэраны і ўдзельнікі вайны. Кветкі і словы падзякі ад прадстаўнікоў улады – гэта адзін з афіцыйных пунктаў у праграме святкавання. А падарунак ад старшыні аблвыканкама хутчэй неафіцыйны і застанецца напамінам пра святкаванне раёнам 75-годдзя вызвалення. Да гэтай даты прымеркавалі і адкрыццё пасля рэканструкцыі мемарыяльнага комплексу «Адаменская горка». Воінскае пахаванне ўзнікла яшчэ ў ваенныя гады. Тут знайшлі спачын савецкія воіны і партызаны, што загінулі ў баях ці памерлі ў шпіталях на тэрыторыі Лёзнінскага раёна. Пасля рэканструкцыі ў мемарыяльным комплексе пліт пабольшала. Калі раней на іх было 500 імёнаў воінаў, якія загінулі тут у гады Вялікай Айчыннай вайны, то зараз іх больш за 800. Усё гэта дзякуючы пошукавай рабоце, якую вядуць мясцовыя краязнаўцы, настаўнікі і школьнікі. А паколькі яны працягваюць працаваць з архіўнымі дакументамі, то адна пліта пакуль пакінута пустой. Сярод пахаваных тут і Мікалай Лашкоў. Сям'я малодшага лейтэнанта гадамі збірала інфармацыю пра месца і абставіны яго гібелі. Па ініцыятыве і пры фінансавай падтрымцы пляменніцы героя, масквічкі Марыны Фроловой, і абнавілі мемарыяльны комплекс. Это еще и началось с личной истории семейной. Я продолжаю дело моей бабушки Лашковой Фёклы Антоновны, и моей мамы, и моей тети, которые в 1984 году открывали первый вариант вот этого комплекса. Наше участие в реконструкции состоялось благодаря жителям Беларуси и их приему нас здесь. Мы поняли, что это не пропадет, что это людям не безразлично. Новый вариант центрального монумента – установка памятных плит и озеленение территории. Усе работы удалось выконать у самые стислые термины. На доброупорядковании працавали жыхары района. Рысполком, управление сельского хозяйства, отделы, организации предприятий, все принимают участие в субботниках, воскресниках на войскозахоронениях. Кстати, вот на этом комплексе мы раз 10 здесь были субботники, все люди райцентра и района в целом.
На тэрыторыі Лёзнінскага района больш за 80 воінскіх пахаванняў. Сёння важна не толькі захоўваць памяць пра абаронцаў айчыны, а і здабываць урокі з гісторыі. Мы должны чтить память и помнить, что мы победили благодаря единству советского народа, благодаря тому, что мы были вместе с нашими братьями-россиянами. Вот. И мы должны свято чтить эту духовную память, неразрывную память прошлого героического поколения и ныне живущих людей. Атмасфера вялікага свята па ўсім райцэнтры. Падворкі з нацыянальнымі стравамі, выставы народнай творчасці, тэматычныя пляцоўкі для дзяцей, спевы пад гармонік. День освобождения Лёзничина – это особый праздник, и готовимся мы к нему всегда по-особому, потому что это как бы в память наших отцов и дедов. Праздник со слезами на глазах. Да, множество людей погибло, наши деды, прадеды сделали все, чтобы мы жили под этим чистым, светлым небом. 75-годдзе вызвалення Лёзна святкуе пад акампанемент ваеннага аркестра. І падстрэлы вайскоўцаў. Праўда, і выступленне дэсантнікаў і спуск парашутыстаў сёння паказальныя пад мірным небам у гонар вялікага свята. Ольга Шмаргун, Александр Прыстаўка, навіны Лёзны. Узвядзенне мемарыялу памяці ахвяр фашызму урочышча Пяскі ў Полацку таксама плануюць завяршыць да 75-годдзя вызвалення Беларусі ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў. Зараз на аб'екце будаўнікі працуюць штодзень. Мемарыял з'явіцца на месцы былога транзітнага лагера Дулах-125. Тут загінулі не менш за 40 000 чалавек. З месца памяці рэпартаж нашых карэспандэнтаў. Беласнежная капліца першай трапляецца на вочы яшчэ на пад'ездзе да будучага мемарыялу. Калі раней яна стаяла на зямлі, цяпер трывала ўстаноўлена на падмурак. Тут з'явілася званіца, хутка даставяць званы. І капліца стане сапраўдным упрыгожаннем месца памяти. На каплице будут завершены работы по отделке внешнего вида, то есть восстановлен внешний вид. Кроме всего прочего, будут установлены кресты, колокола, медальоны, декоративные решетки, а внутри, в самой каплице, будет установлен поминальный столик и убранство в виде икон. Мемарыял урочышча Пяскі ўзводзяць на тэрыторыі былога транзітнага лагера Дулах-125. Ён дзейнічаў з 41 па 43 год. Месца гэтае называлі тэрыторыяй смерці. Тут загінулі дзесяткі тысяч чалавек. Ваеннаслужачыя, партызаны, падпольшчыкі, мірныя жыхары. Узвядзенне мемарыялу пачалі некалькі гадоў таму, затым спынілі і аднавілі толькі ўлетку. Зараз будаўнікі працуюць штодзень. Ідзе монтаж агароджы, устаноўленыя бардзюры, хутка пясчанае пакрыццё заменіць плітка. До конца года готовность комплексу повинна скласти 50%. Весь бортовой камень установлен по объекту, и сейчас происходит засыпка под укладку плитки тротуарной. Качество материала подтверждается паспортами и сертификатами. За этим моментом внимательно и пристально наблюдает как и заказчик, так и технический надзор. Мемарыял аб'яднае адразу некалькі кампазіцый. Уваход на тэрыторыю месца памяці будзе выкананы ў выглядзе крыжа і цярновага вянка. Павінна атрымацца дакладна, як на ілюстрацыі. До зимы еще нужно много успеть. Мы запланировали на этот год завершить работы, скажем, первого этапа по благоустройству. Мы в этом году планируем завершить ограждение всего мемориала и выйти на входную группу, для того, чтобы уже в следующем году закончить те элементы, которые входная группа и автостоянка. Работа прадстаіць не толькі будаўнікам. Устанаўліваюць імёны пахаваных тут людзей. На сцяне памяці спецыяльна пакінулі для іх месца. Урачыстае адкрыццё мемарыялу ўрочышча Пяскі запланаванае на 2019. У памяць пра загінуўшых на левым беразе Палаты прагучаць званы. Ольга Шмаргун, Михаил Хрыстафораў, навіны Полацк. І яшчэ одну юбілейную дату адзначаць у Беларусі ў 2019-м. 30-годдзе выводу савецкіх войскаў з Афганістану. З гэтай нагоды ў абласным цэнтры на гэтым тыдні ўвекавечылі дэсантную славу Віцебска. У горадзе над Дзвіной адкрылі помнік воінам-дэсантнікам. Пачалося мерапрыемства на плошчы Перамогі, дзе прадстаўнікі кіраўніцтва горада і вобласці, дэпутацкага корпусу, ваеннаслужачыя аддалі даніну памяці загінуўшым героям Вялікай Айчыннай вайны і ўсклалі кветкі да манумента воінам-вызвалення.
вызвалителям. Пасля гэтага ў парку пераможцаў адкрылі дэкаратыўную скульптурную кампазіцыю і памятны знак паветрана-дэсантных войскаў з барэльефамі генерала Васіля Маргелава і яго намесніка, нашага земляка Івана Лісава. Дарэчы, менавіта ён быў ініцыятарам увядзення блакітнага бярэта і цяльняшкі ў паўсядзённую форму дэсантнікаў, а кампазіцыя прадстаўляе сабой зборны вобраз крылатага пехацінца. Эскіз распрацавалі, улічваючы пажаданні блакітных берэтаў, бо Віцебск па праву з'яўляецца горадам дэсантнікаў. Тут размяшчалася легендарная 103-я дывізія, якая першай увайшла ў Афганістан і апошняй яго пакінула. Через год мы празднуем 75 лет бригаде. Это уже большой срок, это 3/4 века пройдет, да? И им есть чем гордиться, есть что мы помним старые поколения, которые сделали все для того, чтобы не верить. Обратите внимание, в Советском Союзе только 103-я пошла в полном составе в Афганистан. Ни батальончик, ни рота, а дивизия со своим знаменем и полностью улетела туда. Это должна была заслужить такое доверие, чтобы его оправдать. Поэтому мы помним тех ветеранов, это дань им. Тем более в преддверии 30-летия выхода с Афганистана. Вы понимаете, здесь очень много связано. Ну и в любом случае, Витебск, это, я щедря сказал, это столица десантников Беларуси. Пасля адкрыцця помніка воінам-дэсантнікам усе жадаючыя маглі наведаць выставу ваеннай тэхнікі, патрымаць у руках сучасную зброю, з якой дэсантнікі выконваюць баявыя задачы і, вядома ж, пачаставацца сапраўднай салдацкай кашай. У Беларусі перагледзяць падыходы да фарміравання заработнай платы будаўнікоў. Падобныя меры дапамогуць утрымаць маладых спецыялістаў у галіне. Аб гэтым заявіў віцэ-прэм'ер краіны Владзімір Кухараў падчас выязной калегіі Міністэрства архітэктуры і будаўніцтва і Міністэрства адукацыі Беларусі, якая ладзілася ў Віцебскім дзяржаўным тэхнічным каледжы. На ёй прысутнічаў наш корэспандэнт Артур Смалякоў, ён раскажа падрабязней. У цэнтры ўвагі экспертаў падрыхтоўка кадраў для будаўнічага комплексу. Сёння гэта праблема становіцца ўсё больш значнай. Сучаснае будаўніцтва патрабуе абнаўлення ведаў спецыялістаў кожныя некалькі гадоў. Пры гэтым чалавек, які скончыў ВНУ ці каледж, павінен мець навыкі працы з самымі сучаснымі тэхналогіямі. Віцэ-прэм'ер Владзімір Кухараў, які курыруе будаўнічую галіну, лічыць, што каб вырашыць праблемы, трэба матэрыяльна заахвочваць маладыя кадры. Будем рассматривать новые подходы именно к формированию заработной платы, нормированию заработной платы, начислению заработной платы, которые, на наш взгляд, должны дать позитивный толчок. Обеспечение человека работы и зарплаты, она, конечно, это два основных критерия, которые позволят строителям работать по специальности, закрепляться в наших строительных организациях. Сёння перад Міністэрствам адукацыі стаіць задача прывесці ў адпаведнасць веды, якія даюць навучальныя установы з патрабаваннямі заказчыкаў кадраў. Неабходнасць рабіць упор на практыку ў навучанні дыктуе час. Сумесная дзейнасць устаноў адукацыі і прадпрыемстваў дазваляе заказчыку ўплываць на праграму навучання і рыхтаваць спецыялістаў пад рэальныя запыты рынку працы. Сёння ў краіне працуюць рэсурсныя цэнтры самыми сучасными технологиями в будаўніцтве. Было бы неплохо, чтобы строительные организации помогли этим ресурсным центрам строительным материалам, в том числе освоением новых строительных материалов, для того, чтобы учащийся, который готовится, прийти в эти организации работать, мог это попробовать не просто там на стройке или на производстве, а еще в рамках учебного процесса. А туда уже прийти и закрепить эти навыки соответствующим образом. Ісці ў нагу з часам і абнаўляць адукацыйныя праграмы на аснове інавацый, якія прыходзяць у вытворчую сферу, задача нумар 1. Укараненне новых тэхналогій у навучальны працэс – аснова, якая дазволіць своечасова адклікацца на запыты сучаснай вытворчасці, упэўнены ўдзельнікі пасяджэння. Цели, которые мы преследуем, безусловно, это информация, обмен информацией о технике, о технологиях, о инструментах, которые применяются сегодня, о материалах строительных, которые сейчас используются в энергосберегающих технологиях, в строительстве умных домов и так далее. То есть здесь важно именно проникновение производства
в образование и наоборот. Пасля плённага дыялогу госці наведваюць майстэрні Віцебскага тэхнічнага каледжа. Гэта вядучая установа в обласці па падрыхтоўцы кадраў для будаўнічай галіны. Сёння тут рыхтуюць майстроў па 31 спецыяльнасці і прафесіі. На 3 аддзяленнях навучаюцца больш за 1500 чалавек. Гэта будучыя будаўнікі, дарожнікі, газаэлектразваршчыкі, токары, муляры. Летась каледж прызналі лепшым сярод устаноў сярэдняй спецыяльнай адукацыі в обласці. Медалі, дыпломы, узнагароды на конкурсах прафесійнага майстэрства за сваіх вучняў мясцовым педагогам не сорамна. Сейчас я готовлюсь к чемпионату мира. Выполняю задание, которое было на чемпионате мира в Абу-Даби. Освоил я уже хорошо этот вид деятельности. Чтобы все было по плоскости, в уровень, входило в размеры. И на чемпионате мира уже буду представлять всю Беларусь. Падобных талентаў у краіне павінна станавіцца больш, упэўнены чыноўнікі. У бліжэйшы час сумесныя калегіі Міністэрства адукацыі збіраецца правесці па ўсіх галінах эканомікі. Гэта дазволіць стварыць канцэптуальныя падыходы да развіцця сістэмы падрыхтоўкі кадраў і працаваць эфектыўна. Артур Смалякоў, Александр Прыстаўка, навіны Віцебск. Газ прыйшоў у аграгарадок Проземля Чашніцкага района. Населены пункт стаў 118-м газифікаваным аграгарадком Віцебскай вобласці. Скарыстацца блакітным палівам тут могуць каля 250 сем'яў. На якіх умовах і якія перавагі гэта дае, даведаўся наш карэспандэнт Сергей Мисурагін. Жыхар аграгарадка Проземля Анатолий Аникеев стаў першым вяскоўцам, хто правёў да сябе прыродны газ. Рашэнне падключыць блакітнае паліва шматдзетная сям'я прыняла адразу. Топить приходилось ясно, что круглые сутки топили. Ну, и ночью уставаешь, подкидываешь, и днем и стараешься и с работы прилететь пораньше, и подкинуть, и все же это. Проблем хватало. Ну, теперь, конечно, с приходом газа, так это ж вообще все намного проще и лучше. Сёння ў Чашніцкім раёне больш за 150 кіламетраў газавых сетак. Прыродны газ праведзены ў 11 населеных пунктаў. Працягласць газаправода ў Проземле склала больш за 1,5 кіламетры. Газавікі праклалі яго хутка, усяго за месяц. Пры гэтым эканомія склала 90 тысяч беларускіх рублёў. На данный момент в Витебской области газифицировано 360 населенных пунктов. В этом году уже газифицировано 3 агрогородка. Для газификации данного населенного пункта был построен газопровод более 1,5 километра сетей, что в денежном эквиваленте составило 110 тысяч рублей. Свята з нагоды завяршэння работ ладзілі ў Чашніцкім раённым доме культуры. Спецыялісты, хто адказваў за працэс будаўніцтва і прымаў у ім непасрэдны ўдзел, атрымалі граматы абласнога і раённага выканаўчых камітэтаў. Проземля – перспектыўны населены пункт. Тут ёсць сельскагаспадарчая вытворчасць, і прыход прыроднага газа дасць аграгарадку новыя магчымасці для развіцця. Голубое топливо – это действительно не только отопление, но это развитие промышленности. Это те же зерносильные комплексы, это возможность развития малого и среднего бизнеса. Если будет работа, если будет возможность работы, естественно, люди будут закрепляться, оставаться будет больше возможностей. Я думаю, что в дальнейшем будет рассматриваться вопрос о газификации. У нас сегодня клуб, библиотека, почта, магазин. Магазин и почта расположены в жилом доме. Это реально сегодня подключить и улучшить, естественно, условия этих соцобъектов. Скарыстацца блакітным палівам у аграгарадку Проземля змогуць 250 сем'яў. Яны аб'ядноўваюцца ў спажывецкі кааператыў, які атрымае дзяржаўную падтрымку і льготнае крэдытаванне. На Віцебшчыне налічваецца 250 аграгарадкоў. Да 118 з іх падведзена блакітнае паліва. І да канца года гэта лічба абавязкова зменіцца. Прыродны газ прыйдзе ў аграгарадок Друя Браслаўскага раёна. Сергей Мисурагін, Александр Прыстаўка, навіны Чашніцкі раён. Віцебск стаў першым горадам краіны, які ўвайшоў у глобальную сетку ЮНЕСКО гарадоў, якія навучаюцца. Гэта прызнанне тых намаганняў і вынікаў, якіх дабіўся абласны цэнтр у выкананні адной з галоўных мэтаў устойлівага развіцця – якаснай адукацыі насельніцтва. Нашы карэспандэнты раскажуць падрабязней аб тым, як Віцебск стане горадам, дзе навучаюцца ўсе і ўсюды. Горад, які навучаецца, стварае новыя магчымасці. Сярод краін суседзяў Беларусі навучаюцца гарады ў Латвіі, Літве, Расіі і Ўкраіне. Далучэнне Віцебска да гэтай сеткі
Гэта знакавая падзея для ўсёй краіны, якая з'яўляецца сведчаннем міжнароднага прызнання патэнцыялу Віцебска па эфектыўнай мабілізацыі сваіх рэсурсаў дзеля забеспячэння ўстойлівага развіцця, росквіту культуры і сацыяльнай згуртаванасці. Глобальная сетка была створана, каб заахвочваць развіццё гарадоў і укараняць практыку навучання яго жыхароў на працягу ўсяго жыцця. У такім населеным пункце вучацца усе і ўсюды, адраджаюцца традыцыі навучання ў сем'ях з выкарыстаннем сучасных тэхналогій. Сетка аб'ядноўвае каля 250 гарадоў і больш за 50 краін свету. Цяпер і Віцебск. Адпаведны сертыфікат старшыні Віцебскага гарвыканкама Віктару Николайкіну уручыла член правлення Інстытута ЮНЕСКО по навучанню на протягу всего життя. Мы можем обмениваться опытом, и я думаю, что для города Витебска это принесет большую пользу, так как это означает новые знакомства, новую экспертизу, новый опыт. Глобальная сеть – уникальная возможность получить опыт от тех городов, которые входят в эту сеть. Конечно, надо все это переложить на наши белорусские традиции, надо с учетом большого опыта, который накоплен наш тысячелетний город Витебск, конечно же, в развитии инфраструктуры, в развитии экономики, внедрении наукоемких, внедрении каких-то процессов. Гарады ўдзельнічаюць у міжнародным дыялогу, абмяркоўваюць палітыку і эксперыментальныя даследаванні, абменьваюцца вопытам, эфектыўна выкарыстоўваюць методыкі для забеспячэння доступу сваіх жыхароў да навучання на працягу ўсяго жыцця. И эта система, она нужна для того, чтобы поддержать экономическое развитие, социальное развитие и вообще рост благосостояния жителей города. Что это дает? С одной стороны, это прекрасная возможность сделать рекламу города. Реклама – это развитие туризма. Развитие туризма – это новые связи экономические в том числе. И наши смышленые витебчане, представители бизнеса, общественных объединений могут найти возможности общаться с обучающимися городами, сотрудничать. Конечно, эта возможность, обучающийся город, дает удочку, а не рыбу. Дальше все зависит от нас. Это дает возможность. Город, які навучаецца выводзіць адукацыю за рамкі класічных ВНУ, стварае новыя магчымасці для кар'ернага росту, а таксама дапамагае развіць патэнцыял жыхароў населенага пункта. Я могу только пожелать Витебску дальнейшего продвижения по этому пути, по пути развития обучения на протяжении всей жизни, которое дает молодым людям и взрослым возможность ответственно и компетентно подходить к формированию своего жизненного пути. До 28 кастрычніка ва ўсіх абласцях Беларусі ўпершыню пройдзе грамадская кампанія «Вучыцца, каб дзейнічаць», накіраваная на папулярызацыю нефармальнай адукацыі. У далейшым да глобальнай сеткі ЮНЕСКО далучацца і іншыя гарады нашай краіны. Юлія Устинова, Кристина Шинкарова, Александр Рындин, Александр Петровецкий. Новины Минск-Витебск. Рост белорусской экономики по итогам 3 кварталов текущего года стабилизировался на уровне 3,7%. Об этом в своем докладе главе государства рассказал премьер-министр Сергей Румас. Каких результатов удалось достичь в экономической сфере и о других финансовых новостях расскажет специалист дирекции Белинвестбанка по Витебской области Екатерина Додеркина. Уже по итогам 3 кварталов можно отметить выполнение ключевых показателей в экономике Беларуси. Рост ВВП превышает 3,5%, а инфляция находится в пределах годового параметра. По итогам 2018-го она не превысит 6%. Многое сделано и для повышения конкурентоспособности экономики. На текущей неделе в Беларуси принята стратегия развития малого и среднего предпринимательства до 2030 года. В результате ее реализации планируется, что удельный вес малого и среднего предпринимательства в валовом региональном продукте составит 50%. Сейчас частный бизнес формирует лишь четверть ВВП. Сегодня на обслуживании в Белинвестбанке около 30 тысяч юридических лиц и индивидуальных предпринимателей. И это только начало. Каждый день мы стремимся предложить вам новые и современные продукты. Так уже сегодня вы можете воспользоваться онлайн-овердрафтом, то есть оформить кредит в кратчайшие сроки, или партнерской программой «Процентов нет». А теперь о курсах валют. Белорусский рубль в течение недели снова укрепил свои позиции. Только в отличие от прошедшей недели он вырос сразу ко всем иностранным валютам. Самое большое падение на уходящей неделе произошло у европейской валюты. В целом евро дешевеет 6-е торги подряд
и за это время оно уже потеряло 6 копеек. В итоге к выходным курс евро составляет 2 рубля 42 копейки. И это минимальное значение с начала осени. Курс американского доллара снизился незначительно. По итогам торгов пятницы он составил 2 рубля 11 копеек. А вот российский рубль, так же как и европейская валюта, теряет позиции. В пятницу курс российского рубля снизился 4-й раз подряд. В итоге на сегодня он остановился на уровне 3 рубля 21 копейку за 100 российских рублей. С вами была Екатерина Додеркина и финансовые новости от Белинвестбанка. До встречи! Спасибо, Екатерина. Это итоговая информационная программа «7 дней», и мы продолжаем. Уборку кукурузы на поўначы краіны завяршаюць. Намалочана больш за 25 тысяч тонн кукурузы. Гэта рэкордны паказчык для нашага рэгіёну. Упершыню за апошнія гады аграрыі Віцебскай вобласці ўбіраюць кукурузу на зерне так маштабна. Гэтай восенню надвор'е аграрыям спрыяе. Уборка ідзе поўным ходам. Сакрэты паспяховай нарыхтоўкі кукурузы ў Аршанскім раёне, дзе сабрана трэць усяго бурштынавага зерня, ведае Юлія Устінова. Ліст сухі, як пергаментная папера. Хвосцік сухі і цёмна-карычневы. Зерня аранжавае, цвёрдае, пры націсканні не выдзяляе сок. А значыць, кукуруза паспела і можна нарыхтоўваць зерне. Под ласкавым восеньскім сонцам праца ў полі радасць. Сяргей Грэкаў у сельскай гаспадарцы 35 гадоў, у родным Аршанскім раёне з юнацтва і сее і жне. Зараз за штурвалам магутнага камбайна нарыхтоўвае зерне кукурузы. Кажа, такі багаты ўраджай гэтай культуры на яго памяці бадай упершыню. На моей памяти такого урожая я не убирал. Сейчас погода прыгает вообще, ни дождей нету. Хочу сказать, что убирается отлично. Потери минимальные. Умовы надвор'я сёлета спрыяюць гэтай культуры. Зараз аграрыі адолелі больш за 67 тысяч гектараў. Больш за 90% плошчаў адведзеных пад кукурузу. Сярэдняя ўраджайнасць 272 цэнтнера з гектара на сілас і зялёны корм, зерня 82 цэнтнера на круг. Гэта добры паказчык для паўночнага рэгіёну. У аршанскай інтэграцыйнай структуры пад кукурузу адведзена амаль 1500 гектараў. З іх па зерневай тэхналогіі каля 650 гектараў. Намалочана 7 тысяч тонн зерня. Для себя вот сейчас сделали вывод, что по зерновой технологии в наших условиях можно тоже получать этот урожай. Держу семечко с черной точкой, которая показывает, что влажность зерна до 30-32% влажности. Его можно убирать на зерно. Початок сформировался, он есть. И зерно, проходя через комбайн, будет не плюшиться, не будет выходить измельченно, а будет выходить именно зерном. Атрымліваць добры ўраджай бурштынавага зерня дазволіла тактыка, якую прымянілі ў гаспадарцы. Стаўку зрабілі на адпаведныя нашым кліматычным умовам гібридныя гатункі. Сделали ставку на гибридные сорта кукурузы, которые действительно отвечают современным требованиям, то есть высота, налив початков, длина, ширина этого початка. То есть те сорта, которые действительно предназначены для этого. Этот год, конечно, лучше, чем прошлый по урожайности по кукурузе. В районе 90-100 центнеров урожайность идет со всех массивов. Поэтому я надеюсь, что мы намолотим довольно-таки весомый вклад в наш каравай. А на массу 300-330 у меня сейчас идет. Атрыманае зерне накіроўваецца на сушку. Элеватары Аршанскага камбіната хлебапрадуктаў прымаюць яго штодзень па 600-700 тонн. Зерно на зерносушильных комплексах комбината хлебопродуктов и его производственных участках доводится до влажности стойкого хранения 14,5%. Из зерна, которое поступает на комбинат хлебопродуктов, изготавливается более 10 видов комбикормов для разных групп животных. Кукурузнае зерне перапрацоўваюць у пасту, якую потым будуць дабаўляць у корм жывёле. У Межава агра за змену робяць каля 60 тонн такой карыснай дабаўкі. Яшчэ зерне плюшчаць і захоўваюць у спецыяльным рукаве. Сёлетні ўраджай кукурузы ўжо больш за 24,5 тысячы тонн, рэкордны для паўночнага рэгіёну. Створана надзейная кармавая база для жывёлы, а значыць будуць і прывагі, і малако. Юлія Устінова, Александр Прыстаўка, навіны, Аршанскі раён. Богушэўская раённая бальніца пераўтвараецца ў бальніцу сястрынскага догляду. Чаму мясцовыя ўлады пайшлі на такія змены, якую карысць ад гэтага атрымаюць жыхары пасёлка і навакольных вёсак, і якія яшчэ пераўтварэнні чакаюцца ў Богушэўску, раскажуць нашы карэспандэнты.
Багушевская районная больница атрымала статус сястрынскага догляду. Тут в асноўным аказваюць сацыяльную дапамогу. Яе паслугамі карыстаюць адзінокія людзі з пасёлка і навакольных вёсак. З 27 коек зараз пустуюць толькі 2, аднак гэта пакуль. Для састарэлых адзінокіх людзей больніца гэта ратаванне, асабліва ўзімку, дзе акрамя кругласутачнага догляду аказваюць і медыцынскія паслуги. При необходимости, если им необходим будет курс интенсивной терапии, он будет проводиться в рамках в условиях Сенской центральной районной больницы. То есть эти пациенты будут переведены, им будет переведены туда, им будет там оказана медицинская помощь, интенсивная медицинская помощь при возникновении такой потребности. Змяненне статусу больницы абумоўлена вялікімі матэрыяльнымі расходамі, якія неслі пацыенты і іх родныя. Знаходжанне на медыка-сацыяльнай койцы абыходзілася ў 900 рублёў за месяц. Пацыенты ўносілі толькі 80% сваёй пенсіі, што складае толькі чвэрць затрат на іх утрыманне. Астатнюю сумму павінны былі кампенсаваць іх родные. Статус коек сестринских позволяет брать оплату большей части расходов государства. То есть остается 80% пенсии пациента, лежащие на социальной койке, они компенсируют, все остальное компенсирует государство. То есть для населения нашего района это очень выгодно. И я считаю, это правильное решение. Кіраўніцтва района і цэнтральнай раённай больніцы ўпэўнены, змена статусу ні ў якім разе не адаб'ецца на якасці медыцынскага абслугоўвання насельніцтва. Пры паліклініцы замест 7 больничных коек адкрылі 5 дзённага стацыянару. Працуюць яны ў 2 змены. Иногда, если какой-то приступ, там давление, еще какие-то болячки у человека, который не может там довести, скорой нет, где ему быть? Кто его может спасти? Конечно, должно быть несколько коек и врач, который мог его осмотреть и первую помощь оказать. Між тым, у райвыканкаме прызнаюць, праблемным застаецца пытанне медыцынскіх кадраў у раёне, не хапае вузкіх спецыялістаў. Рашэнне гэтай праблемы на кантролі. А вось што тычыцца работы хуткай медыцынскай дапамогі, то тут людзям хвалявацца няма чаго. Положенность по скорым на 12 тысяч один автомобиль. На наш район положено на сегодняшний день 2 скорых помощи. Но мы прекрасно понимаем, что население уменьшается, а территория этого района, она как оставалась, так и остается, и количество деревень обслуживаемых. Поэтому, несмотря ни на что, 3 машины, они так и работают. Багушевск уключаны ў абласную праграму развіцця малых гарадоў і населеных пунктаў. Пасёлак чакаюць маштабныя змены, рэканструкцыя дарог і сістэмы водазабеспячэння, будаўніцтва каналізацыйнай сістэмы. Новае аблічча атрымаюць аб'екты культурнай і сацыяльнай сферы. Інна Кіріенкова, Леонид Табола, навіны, Сеннінскі раён. Віцебск 13 кастрычніка выйшаў на гарадскі суботнік. З 20 верасня до 1 лістапада ў абласным цэнтры праводзіцца месячнік па азеляненні, санітарнай ачыстцы і добраўпарадкаванні. Разам з неабыякавымі гараджанамі і працоўнымі калектывамі на вуліцы горада выйшлі прадстаўнікі органаў улады. Дзе, колькі і якія новыя зялёныя насаджэнні з'явіліся ў Віцебску у наступным матэрыяле нашай праграмы. Гэтым суботнім ранкам на вуліцах Віцебска шматлюдна. Пакуль нясмелыя прамяні восеньскага сонца разганяюць туман, добра сагравае фізічная праца. Каб ускапаць цвёрдую пасля будоўлі глебу, трэба прыкласці намаганні. Але такія цяжкасці толькі падахвочвалі. А зеляняць новы мікрараён Білева людзі выйшлі сем'ямі з дзецьмі. Я сегодня буду садить дерево в первый раз. Я надеюсь, что оно хорошо вырастет, и мы будем здесь гулять. Ну, мы живем уже 6 лет в Билево. Приехали мы, конечно, везде были строительные работы, и район был не такой, не столько деревьев, не настолько зелени в нем было. И сейчас, конечно же, приятно помогать своему району, его озеленять и делать его красивее. Парк з дэкаратыўнымі клёнамі і бярозамі пасадзілі побач з новым дзіцячым садком. Зараз тут завяршаюць работу будаўнікі і вядзецца добраўпарадкаванне тэрыторыі. Уже ў лістападзе сучасны садок прыме 200 выхаванцаў. Уже завозится оборудование, идет установка, в том числе там кухонное оборудование, оборудование в детских комнатах, завершается уже отделочные работы по бассейну, по актовому залу. Ну, в целом благоустройство, вот видите, практически завершающая стадия. То есть мы вот в течение месяца этого завершаем здесь работы, и садик примет своих маленьких новоселов.
Тое, што новы садок пакуль не забяспечыць месцамі ўсіх маленькіх жыхароў Білева, старшыня віцебскага гарвыканкама Віктор Нікалайкін ведае. Па праекце ў новым раёне 9 дзіцячых дашкольных устаноў. У будучым годзе пачнецца будаўніцтва яшчэ аднаго садка ў Білева-3 і яшчэ адной школы. Экраны стоят слева. Там идет строительство второй школы в микрорайоне. Школа будет, ввод мы наметили в 2020 году, к Новому году, 1 сентября 2020 года. В этом году здесь будет освоено в целом 7 миллионов деноминированных рублей. Следующий год порядка 20 миллионов выделяется. Для дзіцячага садка ў маладым мікрараёне Медцэнтр тэрыторыю добраўпарадкаваў Беларускі рэспубліканскі саюз моладзі. Напярэдадні тут пасадзілі каля сотні дрэў, а 29 кастрычніка ў дзень стагоддзя камсамола на гэтым месцы адкрыюць моладзевы сквер. Жилой район, очень много детей, наверняка очень много молодежи, поэтому чтобы вот люди приходили сюда, и чтобы это все было культурно, чтобы это все было красиво. Бярозы, клёны, кусты, вялікая пляцоўка па вуліцы Петрусяброўкі, ля стаянкі анкадыспансэра і абласной клінічнай бальніцы, дзякуючы дружнай працы людзей, пераўтварылася ў сапраўдны парк. Много деревьев насадили, чтобы облагородить наш район, красоту навести. Будем надеяться, что здесь будет большой красивый парк, где можно будет гулять и с детьми, и с любимыми. Это район, в котором мы живем, непосредственно рядышком, поэтому сюда будет приятно выйти с детьми погулять. Естественно, приняли участие в облагораживании территории. Посадили сегодня уже, наверное, 20-е дерево. Очень интересно, погода позволяет, поэтому все замечательно. Работа кіпела ў розных кутках Віцебска. Сродкі, заробленыя падчас суботніка на працоўных месцах, будуць таксама накіраваныя на добраўпарадкаванне і развіццё абласнога цэнтра. Зрабіць сваю малую радзіму прыгажэйшай. На вуліцы Віцебска выйшлі больш за 2000 чалавек. Толькі за адзін дзень наш горад стаў зелянейшым на 1000 дрэў. Юлія Устінова, Александр Петравецкі. Навіны Віцебск. І калі Віцебск пасля суботніка стаў чысцей і зеляней, то жыхары дачнага пасёлка Улановічы ў Віцебскім раёне тонуць у смецці. На гарачую лінію тэлерадыёкампаніі Віцебска звярнуліся члены садаводчага таварыства «Купал». Людзі скардзяцца на велізарную колькасць бытавых адходаў, якія застаюцца пасля вывазу супрацоўнікамі спецаўтабазы. Тэрыторыя побач з дамамі ператварылася ў сметнік. Бруд разносіцца па ўчастках і плыве па дарозе. Як вырашаць праблему, высвятлялі нашы карэспандэнты. 6 месяцаў таму на гэтым месцы камунальнікі ліквідавалі несанкцыянаваны сметнік. З таго часу дачнікі з Улановічаў не могуць вырашыць праблему з адходамі. І калі садаводчае таварыства «Купал» заключыла дагавор са спецаўтабазай, якая вывозіць мяшкі смецця з тэрыторыі домаўладанняў, то прадстаўнікі іншых аб'яднанняў дачнікаў вырашылі, што каб сабраць смецця з усяго раёна, хопіць аднаго кантэйнера. Абслугоўвае яго спецаўтабаза раз у месяц, але адходаў тут збіраецца значна больш, чем может зместить бак. Мусор лежит, по-моему, уже месяц. Больше? Даже больше. И контейнеры я видел последний раз 2 месяца назад. Должны контейнеры ставить в определенные дни. И контейнеры должны забирать так, чтобы было чисто после них. Почему мы должны в таком мусоре и свалках жить? Ну, есть отдельные вот люди, которые скидывают. Ну, надо бороться с ним. Мы боремся, мы не видим. Но есть же другие службы, которые могут штрафовать. Тое, што удзельнікаў садаводчага таварыства «Купал» праблема хвалюе больш за астатніх дачнікаў, зразумела. Сметнікам стала тэрыторыя побач з іх участкамі, якія бліжэй да кантэйнера. Прыехаўшы на месца, бачым шмат пластыкавых бутэлек і пакетаў з адходамі, а вось самога контейнера тут няма. Мы просто задыхаемся от мусора, которые накидывают чужие садоводческие товарищества, которые с нами соседями даже не являются. Они заказывают контейнера со спецавтобазы, ставят на этой территории, не контролируют вывоз мусора сами. Приезжает водитель спецавтобазы, подцепляет этот контейнер и увозит. Мусор, который вокруг контейнера сверх был наполнен, и вокруг они не убирают. Обращалась наша ЖКХ, где мне сказали, что это не их проблема, проблема экологов. Обращалась к экологам, а те сказали, что их очень мало работает, всего 3 человека, они просто не успевают. Як вырашыць праблему дачнікаў, пытаемся ў супрацоўнікаў спецаўтабазы. На тэлефонны звонок адказвае галоўны інжынер прадпрыемства, запэўнівае, што смецце з пасёлка вывозіць рэгулярна па дамове з таварыствамі и подкресливая, что избирать отходы побач с баком не уходить у обовязки коммунальников. Тот, кто на ГАЗе, образно говоря, они должны были каким-то образом сами утилизировать, а они, чтобы не платить денежку не утилизировать на полигоне там или в законном
установленном порядке, они просто-напросто сваливают возле этих мусорных контейнеров. А я приехал, я убрал только тот объем, на который у меня заключен договор. Суседзі купалаўцаў нічога супраць цывілізаванага падыходу да вырашэння праблемы не маюць, але прымаць меры не спяшаюцца. Пакараць дачнікаў за беспарадак магчыма. Парушэнне закона аб абыходжанні з адходамі прадугледжвае сур'ёзныя штрафы для фізічных асоб. Толькі вось даказаць, што канкрэтны чалавек папоўніў сваімі бытавымі адходамі несанкцыянаваны сметнік, даволі складана. Мы слеживаем, значит, и наказываем. То есть мы путем засад, то есть наезду. Но, к сожалению, в наше время мы не можем постоянно поставить там людей, поэтому покуда что воспитываем деньгами. За нарушение природоохранного законодательства предусмотрена статья 1563, часть 2. На физическое лицо налаживается штраф от размера от 5 до 50 базовых, на юридических от 10 до 1000 базовых. Пасля нашай размовы з камунальнікамі супрацоўнікі спецаўтабазы ўбралі і вывезлі ўсё смецце з Улановічаў. Ці надоўга тут затрымаюцца чысціня і парадак, будзе залежыць ад суседзяў і паважлівых адносін адзін да аднаго. Артур Смолякоў, Сергей Котаў і Александр Прыстаўка. Навіны Віцебск. Прокуратура в области патрабуе ад Дзяржаўтаінспекцыі узмацніць кантроль на пешаходным пераходзе каля дома 43А на Маскоўскім праспекце ў Віцебску. Пераход прызнаны самым небяспечным у горадзе. З пачатку года тут адбыліся 18 дарожна-транспартных здарэнняў. Наша здымачная група пабывала на месцы і задалася пытаннем, чаму адвечны канфлікт вадзіцель-пешаход не вырашаецца, нягледзячы на беспрэцэдэнтныя прафілактычныя меры. Самый небяспечны у Віцебску пешаходный пераход. Тут універсітэт, некалькі прыпынкаў грамадскага транспарту, далей паліклініка, банк і 2 школы, у дварах шмат павярховак. Таму людскі поток праз дарогу не спыняецца ў любы час дня. І нягледзячы на светлафоры, вадзіцелі і пешаходы адзін аднаму не саступяць. С пачатку года за парушэнне правілаў дарожнага руху на гэтым участку дарогі аштрафаваныя каля 40 пешаходаў і роўна ўдвая болей вадзіцеляў. Аварыі, а іх тут было 18, на шчасце абышліся без пацярпелых. Аднак гэта сёлета. Летась на гэтым пераходзе некалькі разоў збівалі пешаходаў, і наступствы аказваліся цяжкімі. Пешаходы з сур'ёзнымі траўмамі, вадзіцелі асуджаныя і адбываюць пакаранне. Такая аварыйнасць у гэтым месцы насцярожыла прокурораў. Прокуратура Витебской области от сотрудников госавтоинспекции потребовано усилить контроль на данном участке, значит, добавить экипажи ГАИ, которые будут контролировать обстановку, дорожную обстановку, и по мере возможности также устанавливать более камер фотофіксацыі. Дзяржаўтаінспекцыя з патрабаваннямі прокурораў згадзілася. У інспектараў на кантролі кожнае небяспечнае перакрыжаванне, кожнае месца канцэнтрацыі ДТЗ. Меры бяспекі і прафілактыкі ў вобласці беспрэцэдэнтныя, аднак сухія лічбы статыстыкі гавораць самі за сябе. На территории Витебской области зарегистрировано 85 дорожно-транспортных происшествий с участием пешеходов, в которых погибло 20 граждан. На сегодняшний день эта проблема актуальна с учетом и погодных условий. На сегодняшний день темнеет уже в 19 часов, и поэтому мы уделяем особое внимание именно профилактике ДТП с участием пешеходов. Аматары паліхачыць або сесці за руль нецвярозамі ўсю работу ДАІ зводзяць на нуль. На днях у Полацку на пешаходным пераходзе пад колы аўто трапіла пенсіянерка. Вадзіцель нават не паспрабаваў затармазіць, і машина працягнула жанчыну некалькі метраў. На днях в городе Полоцке 39-летний водитель, управляя личным автомобилем «Шевроле», совершил наезд на пенсионерку, шедшую по нерегулируемому пешеходному переходу. В результате ДТП женщина с различными травмами была доставлена в больницу. В ходе проверочных мероприятий было выяснено, что водитель находился в состоянии алкогольного опьянения. По распараджэнні начальника областного управления унутраных спраў кантраляваць ситуацию на дорогах цяпер будуць не толькі інспектары ДАІ, а і супрацоўнікі міліцыі і грамадскай бяспекі. Аднак тотальны нагляд за дорожным рухам не навучыць вадзіцеляў і пешаходаў узаемнай павазе і выкананню правілаў. Толькі гэта можа пераламіць ситуацию і паменшыць колькасць аварый. Ольга Шмаргун, Александр Петровецкий, Новины, Витебск. Тему безопасности дорожного движения продолжим в студии программы «7 дней». Сегодня у нас в гостях заместитель начальника управления ГАИ УВД Витебского облсполкома Иван Иванович Иванов. Здравствуйте.
Добрый день, уважаемые телезрители, добрый день, уважаемые ведущие. Ежедневно сводки новостей пестрят сообщениями о авариях, о пострадавших. Водители винят пешеходов, пешеходы винят водителей, конфликт извечен. Вот по мнению ГАИ, кто виноват и что делать? К сожалению, работа как административного ресурса, так и изменение каких-то инженерно-технических возможностей и сооружений, в том числе по организации дорожного движения, не приносят, так сказать, стопроцентный успех в этом направлении. Понятие «уступи друг другу», «предоставь преимущество» у нас, к сожалению, на невысоком уровне в настоящий момент. И поэтому возникает так называемый конфликт пешехода. Пешеходы стараются сократить какой-то маршрут, переходят проезжую часть в неустановленных местах, тем самым вызывая негативное отношение к себе со стороны водителей. В то же время водители, двигаясь через пешеходные переходы, в том числе нерегулируемые, не предоставляют преимущества пешеходам. Нужны выходы для минимизации вот этого конфликта, а именно уменьшить, скажем так, пересечение интересов пешехода и водителя, уменьшить их пересекаемость на проезжей части. Это именно инженерные сооружения в виде развязок дополнительных, в виде надземных пешеходных переходов, подземных пешеходных переходов. То есть уменьшить риски соприкосновения данных категорий участников дорожного движения, как водителей, так и пешеходов. И тем самым мы уменьшим количество дорожно-транспортных происшествий. Какие-то есть конкретные планы вот по строительству в Витебске еще надземных переходов, например? Будут в новых проектах и надземные пешеходные переходы вблизи крупных торговых центров. Но это все пока в ближайшем будущем. На сегодняшний момент мы пытаемся, так сказать, предотвратить, больше предупредить, скажем так, дорожно-транспортные происшествия с участием пешеходов, именно внося какие-то небольшие изменения, скажем так, но тем не менее изменения в саму сейчас существующую дорожную инфраструктуру. Это дополнительная подсветка пешеходных переходов, это дополнительное обозначение знаками, пешеходный переход. Для водителя обеспечиваем более лучшую видимость самого пешеходного перехода. То есть вот минимизируем вот этот вот контакт, скажем так, водителя и пешехода на пешеходных переходах. Берем опыт соседних с нами стран, это Российской Федерации, по обозначению пешеходных переходов какими-то дополнительными знаками. Вы, наверное, видели на улице Чкалова, это дополнительный человечек, который монтируется на дорожном знаке, пешеходный переход. Дополнительные светоотражающие щиты, которые при попадании на них света фар отражают проходящего мимо них человека. То есть они дополнительно улучшают видимость, дополнительно улучшают, скажем так, условия движения для водителя. Ну и, естественно, самое главное – это безопасность для пешеходов. Скажем, мы не только видели, мы и рассказываем периодически в новостях об этих изменениях на улицах города. Совершенно. Но вот очевидно, что одним сотрудником ГАИ с проблемой безопасности дорожного движения не справиться. Улицы ночью должны освещаться, дороги вовремя ремонтироваться. Как часто вам приходится выдавать предписания местным органам власти, дорожным, коммунальным службам, чтобы они обеспечивали элементарные условия для безопасного движения? И как эти предписания выполняются? Ну, конечно же, на этот вопрос ответить, скажем так, статистическими цифрами будет неправильно. Мы пытаемся достучаться до всех, скажем так, вертикалей, органов власти для того, чтобы направить в русло именно на уменьшение, минимизирование количества дорожно-транспортных происшествий с пострадавшими, да и вообще дорожно-транспортных происшествий. Соответственно, выдаются, да, действительно, предписания. Порядка 900 предписаний выдано только за 2018 год именно на устранение недостатков улично-дорожной сети, дополнительное обустройство, как вы уже заметили, световых опор, то есть светодиодными лампами. Соответственно, предписания будут выдаваться, и госавтоинспекция будет контролировать выполнение этих предписаний. Спасибо, Иван Иванович. Я напомню, тему безопасности дорожного движения сегодня в студии программы «7 дней» мы обсудили с заместителем начальника управления ГАИ УВД Витебского облсполкома. Спасибо. У
Віцебску на дорожках цэнтральнага спартыўнага комплексу прайшла традыцыйная лёгкаатлетычная эстафета на прызы гарадской газеты «Віцбічы». Гэтыя спаборніцтвы заўсёды выклікаюць цікавасць у моладзі, збіраюць вялікую колькасць удзельнікаў і ўсім даюць магчымасць паказаць свае лепшыя спартыўныя якасці. Наш корэспандэнт Сергей Мисурагин не прыняў удзел у эстафеце толькі таму, што рыхтаваў матэрыял пра гэтыя старты. Лёгкаатлетычная эстафета на прызы гарадской газеты «Віцбічы» – массовый старт. Яе галоўная мэта – популяризация здорового ладу жыцця, магчымасць правіць моладзі моду на заняткі фізкультурай і спортам. Больш за 350 школьнікаў, выхаванцаў сярэднеспецыяльных і вышэйшых навучальных устаноў прынялі ўдзел у сёлетніх стартах. Особенности этого года – это то, что эти соревнования проходят уже на новом стадионе, обновленном точнее, на замечательной дорожке. Этот стадион, могу сказать, что один из лучших в Республике Беларусь. Эта эстафета всегда непредсказуемая, всегда борьба бескомпромиссная. Нельзя заранее предугадать, кто победит. Сярод удзельнікаў эстафеты былі пачынаючыя спартсмены і члены нацыянальнай зборнай Рэспублікі Беларусь, удзельнікі чэмпіянатаў свету і алімпійскіх гульняў. Менавіта яны павінны паказваць прыклад маладым атлетам, чаго можна дасягнуць на лёгкаатлетычным Олимпе. Здесь выступают университеты, все витебские школы, среднеспециальные учреждения, поэтому они равняются на всех спортсменов, которые высокого уровня. Стимул выступить здесь и побороться с более сильными. Дзейсную дапамогу у арганізацыі правядзення спаборніцтваў аказвае калектыў газеты «Віцбічы», які на старонках свайго выдання распавядае аб лепшых спартыўных дасягненнях нашых землякоў. А сёлета да корэспандэнтаў долучыліся і прадстаўнікі гарадскога фізкультурна-спартыўнага клуба «Витебск». Каждый человек в команде победитель у нас получит специальный приз от газеты, также диплом, а кубки у нас организует городской физкультурно-спортивный клуб «Витебск». Наша газета традиционно популяризирует здоровый образ жизни и спорт высоких достижений. У нас ежемесячно выходит тематическая полоса «Спортивный вестник», где мы публикуем интервью с тренерами, а также результаты витебских команд. А тым часам на лёгкаатлетычных дорожках сустрэліся старыя знаёмыя. Каманды, якія не адзін год запар сапернічаюць паміж сабой. Сярод прадстаўнікоў ВНУ зноў не было роўна камандзе тэхналагічнага універсітэта. У школьнікаў на п'едэстал узышлі прадстаўнікі Віцебскага кадэцкага вучылішча і сярэдняй школы нумар 40. А сярод сярэднеспецыяльных навучальных устаноў у мужчынскай эстафеце перамогу святкавалі прадстаўнікі Віцебскага дзяржаўнага тэхналагічнага каледжа, а ў дзяўчын індустрыяльна-тэхналагічнага. Сергей Мисурагин, Станислав Дудин. Новины Витебск. Футбольны мяч з аўтографамі першых асоб краіны і вобласці ёсць цяпер у юных спартсменаў з Лёзнінскага раёна. Напярэдадні тут урачыста адкрылі другую чаргу культурна-аздараўленчага цэнтра. Чырвоную стужку перарэзалі ганаровыя госці. У іх ліку старшыня палаты прадстаўнікоў нацыянальнага сходу Беларусі Уладзімір Андрейченко і кіраўнік вобласці Мікалай Шарснёў. Наша здымачная група даведалася, якія віды спорту развіваюць на Лёзнішчыне і хто першым згуляў у футбол у новай спартыўнай зале. Першую чаргу культурна-аздараўленчага цэнтра ў Лёзні здалі 2 гады таму. Тут размясціліся бібліятэка, дом рамёстваў, залы для заняткаў настольным тэнісам і фітнесам. Новая частка будынка больш за 2000 квадратных метраў, поўнасцю аддадзена пад спартыўныя патрэбы. Яе адкрыццё стала магчымым дзякуючы асабістай падтрымцы знакамітага ўраджэнца Лёзніншчыны, старшыні палаты прадстаўнікоў нацыянальнага сходу Беларусі Уладзіміра Андрейченкі. Падчас урачыстага адкрыцця падзякі будаўнікам і сертыфікат на набыццё спартыўнага інвентару у падарунак новому центру. Самая вялізная у аздараўленчым цэнтры зала для гульнявых відаў спорту. Футбол, баскетбол, волейбол. Першымі пляцоўку апрабавалі юныя футболисты, як самыя тытулаваныя. Детишки у нас 2008-2009 год, 2 года подряд уже выигрывают кожаный мяч по Витебской области. Представляем Витебскую область на республиканских соревнованиях. Часто ездим в Российскую Федерацию на соревнования. Участвовала Лига звезд в Смоленске. Участвовало 24 команды. С этих 24 команд мы стали 4-е. Мы первый раз играем здесь. И здесь теперь, теперь есть больше места. Теперь мы можем побольше играть на тренировках. Мы будем тренироваться и на соревнованиях тут
побеждать. Следам за дзецьмі на новую пляцоўку выходзяць дарослыя, не спыняе нават адсутнасць спартыўнай формы. Некалькі удараў па варотах і аўтографы на памяць на футбольных мячах. Акрамя таго, у новай частцы цэнтра працуе басейн. Пакуль 25-метровыя заплывы тут выключна для аздараўлення. Аднак у хуткім часе падрыхтоўку спартсменаў пачне прафесійны трэнер. З'явіцца і група па спартыўнай акрабатыцы. Зараз якраз ідзе набор дзяўчат. На 10-12 чалавек адначасова разлічана трэнажорная зала. Галоўнае, каб спартыўныя пляцоўкі не пуставалі, а былі запатрабаванымі і ў моладзі, і ў дарослых. Кіраўнік вобласці паабяцаў, калі месца для заняткаў фізкультурай і спортам у Лёзні стане мала, культурна-аздараўленчы цэнтр будуць пашыраць. Вольга Шмаргун, Александр Прыстаўка, навіны Лёзна. Нездарма ў Лёзнінскім аздараўленчым комплексе самая вялікая зала адведзена для гульнявых відаў спорту. Вось і мой калега Сергей Мисурагин падрыхтаваў анонс спартыўных навін, у якім гаворка пра камандныя гульні – футбол, хакей, баскетбол і валейбол. Так, Ольга, наступны тыдзень будзе цікавым для аматараў гульнявых відаў спорту. Футбольны клуб «Витебск» працягне спрэчку за медалі чэмпіянату. Баскетбольныя і валейбольныя каманды «Рубон» і «Маркава ДТУ» паспрабуюць адабраць ачкі ў фаварытаў розыгрышу, а хакейныя дружыны вобласці судуцца ў абласным дэрбі. А зараз аб усім па парадку. Першымі на гэтым тыдні распачнуць спартыўныя баталіі баскетбалісты. 23 кастрычніка БК «Рубон» дома згуляе супраць сталічнага «Імпульса Бдуір». У першым туры абедзве каманды атрымалі перамогі. У выпадку з віцеблянамі ўсё відавочна. На карысць землякам пайшлі гульні на Кубак Беларусі. Мінчане ў турніры не выступалі, а таму ў нейкім сэнсе стануць загадкай для гаспадароў. Цяпер да спраў хакейных. У чацвер 25 кастрычніка ў абласным дэрбі сустрэнуцца Наваполацкі «Хімік-СК» і ХК «Витебск», а аршанскі «Лакаматыў» на сваёй пляцоўцы прыме Могілёў. У суботу ўсходні сусед памераецца сіламі з навапалачанамі, а Орша прыме чарговае абласное дэрбі паміж «Лакаматывам» і «Витебскам». Пасля 10 тураў аршанцы трывала замацаваліся на другім радку табліцы. Маюць на сваім рахунку 20 ачкоў. «Хімік» ідзе пятым, маючы ў актыве 15 балаў. А вось каманда абласнога цэнтра праваліла стартавы адрэзак розыгрышу і з 5 ачкамі ідзе на 8-м перадапошнім месцы ў падгрупе «Б». Працягнуў анонс паядынкамі валейбалістаў. 27 і 28 кастрычніка «Маркава ДТУ» на пляцоўцы віцебскага ЦСКА згуляе з чэмпіёнам Беларусі сталічным будаўніком. Госці яўны фаварыт гэтай пары. У сёлетнім сезоне яны не прайгралі яшчэ ніводнай сустрэчы. Але кожная падобная серыя рана ці позна спыняецца. У падапечных Міхайла Ханіка ёсць магчымасць зрабіць гэта ў бліжэйшыя выхадныя. І ў працяг тэмы 21 кастрычніка ў Віцебску будзе ладзіцца першынство вобласці па валейболе сярод выхаванцаў ДЮСШ. Лідарства спрэчаць юнакі 2004-2005 гадоў нараджэння. Цяпер некалькі слоў аб футболе. У суботу 27 кастрычніка пройдуць матчы 26-го тура чэмпіянату Беларусі. ФК «Витебск» на выездзе згуляе супраць сталічнага «Торпеда». У першым крузе беласінія абыгралі апанента з лікам 2-0. Зараз зрабіць гэта будзе куды складаней. Торпедаўцы змагаюцца за выжыванне, віцебляне б'юцца за медалі. Каму ачкі патрэбны больш, пакажа гульня. І завяршу анонс гандбольнымі навінамі. З 24 кастрычніка ў Мінску пройдзе першы тур алімпійскі дзён моладзі Беларусі. У барацьбу ўступяць юнацкія каманды 2005-2006 гадоў нараджэння. Сергей Мисурагин, навіны Витебск. Білеты на АФМС 2018 можна купіць ужо на гэтым тыдні. Канцэрты 31-го міжнароднага фестывалю сучаснай харэаграфіі пройдуць з 20 па 25 лістапада. Сёлетні фестываль стане працягам леташняга юбілейнага форуму. Віцебскіх гледачоў чакаюць пастаноўкі з Беларусі, Італіі, Расіі і Украіны. Сярод гасцей ужо знаёмыя і новыя для публікі творчыя калектывы. Тэатр «Кіеў Мадэрн балет» з Украіны, тэатр «Балет» Яўгена Панфілава, Маскоўскі губернскі тэатр под кіраўніцтвам Сергея Бязрукова, Россия. Поскольку в этом году международный конкурс, то мы, стало быть, продолжаем празднование юбилея фестиваля. Что касается изюминок программы фестиваля, то их сразу несколько, потому что одна из них, она очень тесно связана с историей фестиваля. В прошлом году исполнилось ровно так же 30 лет балету Панфилова. И 25 лет, как они каждый год ежегодно приезжают к нам в Витебск. В прошлом году мы об этом умолчали, в этом году мы хотим рассказать об этом побольше. Плюс театр везет 3 великолепные премьеры на все вкусы.
на все ожидания и притязания наших зрителей. В результате двухлетних переговоров мы пришли к согласию, к нам в Витебск и не только приедет Spellbound Contemporary Ballet. Это одна из ведущих компаний современного танца не только в Италии. У рамках фестывалю адбудуцца інтэрактыўныя лекцыі, тэарэтычныя майстар-класы, семінары. У фае канцэртнай залы Віцебск выставы жывапісу, скульптуры і фатаграфіі ад беларускіх і літоўскіх майстроў. Асноўнай падзеяй фестывалю стане міжнародны конкурс сучаснай харэаграфіі. Дарэчы, сёлета ўдзельнікі фестывалю АФМС выступяць не толькі ў віцебскіх канцэртных залах, а і на сцэнах Гомеля і Мінска. Гэта была выніковая інфармацыйная праграма «7 дзён». Сустрэнемся праз тыдзень на тэлеканале Віцебск. Усяго добрага!